Традыцыйна ў пачатку турніра ўдзельнікі прыйшлі ўшанаваць памяць герояў абароны вакзала. Мітынг адбыўся на пероне станцыі Брэст-Цэнтральны. Тыдзень трымалі абарону чыгуначнікі і міліцыянеры. Не сдавались защитники. Могли бы первым поездом, который вели эвакуацию населения с Бреста, уехать, и все. Но они так не поступили. Поэтому героически они погибли. Пляцоўкай футбольных баталій стала зала спартыўнага комплексу «Вікторыя». Усяго ў турніры прынялі ўдзел сем каманд: Міністэрства ўнутраных спраў, Беларускай чыгункі, МНС, Следчага камітэта і Брэсцкага пагранічнага атрада. Основная цель, конечно, этого турнира – это в первую очередь патриотическое воспитание. Ну а второе – это, конечно же, популяризация спорта и здорового образа жизни. И, несомненно, это все объединяет. Удзельнікі турніру адзначаюць, спаборніцтва па футболе — гэта не толькі спартыўнае свята, але і магчымасць наладзіць яшчэ больш цеснае ўзаемадзеянне. Мы с нашими коллегами находим общий язык, занимаемся, ну, проработаем какие-то вопросы по взаимодействию. Помимо этого, спорт есть спорт, он объединяет людей. Турнир интересен в плане как борьбы спортивной, так и общения среди команд. Борьба будет беспрецедентная, никто не будет уступать. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».